Работы, заяўленыя на конкурс, самыя разнастайныя. Тут і скульптуры, і карціны, і вырабы з дрэва, шкла, і нават лялькі ручной работы. Мэта выставы – развіццё беларускай нацыянальнай культуры. Мы как бы хотим привлечь внимание к этим событиям, привлечь к каким-то красотам нашей малой Родины, чтобы мы еще раз убедились в том, что наша земля красива и что есть достойные художники, которые ее замечательно представляют. Найбольш цікавыя работы вызначыла незалежная камісія. Лепшыя мастакі атрымалі заслужаныя ўзнагароды. Сярод іх і Марына Клімашевіч. Дзяўчына займаецца мастацтвам ужо 2 гады. У конкурсе ўдзельнічала ўпершыню і адразу паспяхова. Атрымала ўзнагароду за карціну «Лета ў вёсцы». Хотелось, наверное, напомнить всем о нашем детстве, когда мы были все в деревне, залазили, наверное, на стог сена, воровали клубнику. И поэтому в своей работе я отразила именно вот это воспоминание о нашем детстве. Брэсцкая міжраённая грамадская арганізацыя майстроў выяўленчага мастацтва, промыслаў і рамёстваў сфарміравалася не так даўно, але за час свайго існавання сабрала нямала аматараў мастацтва. Больш за тое, колькасць удзельнікаў няспынна папаўняецца. Каждую неделю вступают в наши ряды все новые и новые члены, что очень приятно. Молодежь к нам приходит, приносит свои работы, что очень приятно. То есть мы не стоим на одном месте, развиваемся, стараемся делать выставки, поощрять. Кіраўнікі і ўдзельнікі арганізацыі ўпэўнены, выстава можа знайсці месца і ў замежных галерэях. Союз наш может себя выставлять где-либо в других больших помещениях, в других странах, я так думаю. И будет очень живо и интересно посмотреть, как живет в искусстве Беларусь. Наперадзе конкурсы, пленэры і майстар-класы. Выставы падобнага фармату арганізатары плануюць праводзіць раз у месяц.